Добры дзень, Марынка. Ці ў час мы да вас? У самы час, сябровачкі, праходзьце, калі ласка. Ну пагляньце ж вы на яе. Ні хвілінкі не можа пасядзець без працы. Ды і бач, якое яе прыгожа атрымліваецца. Ну і пашанцавала ж Янку. Не жонка будзе, а скарб. І працавітая, і прыгожая. Ды і вы таксама працавітыя і прыгожыя, мае любыя сябровачкі. Калі б не вы, ды хто б мне памог? Не той харош, хто прыгож, а той харош, хто на справу гож. Ой, што праўда, то праўда. Ну, Марынка, загадывай, што трэба рабіць, а то ў мяне ўжо рукі свярбяць, працаваць хочуць. Тады за справу. Ну і я сядзець не буду, і падлогу падмяту. Будзе чыста і прыгожа. Вось парадак навяду. Ну і я табе таксама вельмі добра памагу. Я памыю чыста лыжкі, ты пасуду прыбяру. Ну і я гуляць не буду. Стол абрусам застялю. Для цябе, моя сяброўка, всё, што хочаш, я зраблю. Мы старанна прыбіралі ад стала і да вакна, чтобы ты, наша Марынка, шчаслівейшая была. Дзякуй, даражэнькія. Ну, здаецца, усё зрабілі. Сядайце, калі ласка. Ох, конец делу венец. Мо хутка каму з вас хату прыбіраць будуць, а? Во-во, Зоська, да цябе ж ужо Васіль даўно заляцаецца. Эх, не адзін Васіль заляцаецца, але замуж мяне пакуль ніхто не бярэ. Гора ты чубатая, ніхто замуж не бярэ, а толькі сватае. Ох, дзяўчынкі ж мае любыя, а вы ўсё ніяк нагаманіцца не можаце. Зараз жа да нас каравайнічкі прыйдуць, а невеста яшчэ ў нас не прыбрана. Давайце хуценька сабірацца. І сапраўды, прабачце нас, цётачка Зіна, нешта мы загаманіліся. Пойдзем мы нашу красуню прыбіраць. Давайце, дзяўчаткі, давайце, хутчэй, мае даражэнькія, хутчэй, мае дзяўчаткі, я пайду сваю справу рабіць і пайду. Ой, хто ж гэта да нас там зайшоў? Добры дзень, Зіначка. Добры дзень. А ці ў час я да вас? Ой, якраз у час. А што ж гэта ты прынесла да мяне, бабулечка? Дровы з трох розных двароў. Это мне яшчэ маці моя казала, і я табе так скажу. І з трох розных двароў ды трох розных парод. Ось А ты як. ці запаліла ў печы? Ды я не ведала, ды запаліла ўжо. Ну да не бяда, пойдзем і гэтыя падкінем. Падкінем, даражэнькая, падкінем. Давай падкінем гэтыя дроўкі, падкінем. Ось як добра. А вось і караваніцы прыйшлі. А добры дзень у вашу хату. Добры дзень, даражэнькія, добры дзень. А вось ішлі, ішлі і да вас прыйшлі. І тое, што трэба да караваю, і прынеслі. Вось прынесла збанок малака сваёй маладой кароўкі. Ой, дзякуй, вялікі, дзякуй. Знайшла я мяту, руту і ўсялякія кветкі, каб усё жыццё любіліся дзеткі. А я масло принесла, 7 коровок доила, 7 коровок масло сбила, каб наши молодые добро и счастливо жили. Жонка, гляди, кого я привел. А кого ж ты привел? Добрый день тому, кто в этом дому. Добрый день. Я сам пришел и держу принес. Пришел сват на каравай, хоть в ус завивай. Ага. Добрый сват. А ці п'ють у вас, ти на свясельі квас, а ті горкою тягнуть з горкою. Ой, не, не п'ють, за каўнер сватокі льють. Бери чарочку за ручаночку. О! Ох, смачная чарочка за ручаночка. Ох, смачная. От ти сам бери жаніся. Девку ж высватать сумел. А, маленький. Букаты, каравай, букаты, иди по стежечці до хаты. До нас, каравайчик, до нас. Ну, жарты жартами. Поглядите, якую я вам дзяжу зрабіў. Ой, дзяжа, что за дзяжа? Ой, сват, а? Ды в такой дзяжы тесто замесится такое доброе, ды легкое. А я вам ось яшчэ і лопату зрабіў, амаль усю ноч працаваў. Ды такая лопата любы каравай вытрымае. Ой, добрая лопата, яна, мабыць, і мяне вытрымае. А давай попробуем. А давай. Давай. Миколка, ты яе пасадзі ў печ, няхай падрумяніцца, як тая булка. Ну, хопіць жартаваць, даражэнькі, за справу прымацца час. Да мяне каравайнічкі. Ой, и то правда. Ходите, помыем ручки. Помыйте ручки. Каравайнічкі, ручки мыйте. Ды на вішеньку ліце, каб дзеткі любіліся. Памыйце ручкі бяленька. Расчыніце каравай хорошенько, каб наш каравай красен быў. Ды каб нашы маладыя вясёлыя былі. Ой, дзякуй вам, каравайнічкі, дзякуй вам вялікі. Дзякуй. Ось добра. Ну вось, усе памылі ручкі. А зараз хадзіце, каравайнічкі, да мяне, ды будзем прымацца за справу. А тое, што трэба да караваю, і няма. А што трэба да караваю? Мукі пшанічнай, вады крынічнай. І яек ад маладых курэй, і мёду ад маладых пчолак. А дзе ж тая мука, сама бяленькая? А мука, ды з хаты ж нявесты. Ага, вось калі. А дзе тая вадзічка сама чыстенькая? З калодзежа бацькі нявесты. Ой, А дзе ж тыя яечкі ад нясушак? А самыя лепшыя яйкі у гаспадарцы бабкі нявесты. А дзе ж той мёд самы салодзенькі? А мёд, а мёд, а мёд? Што рабіць? Мёд, а мёду няма. А дзе ж той мёд? А вось з пасекі свата. Ой, сват, ой, сват жа, ой, малайчына. Вось і мёдзіку сюды, ой. Ну, здаецца, ўсё ёсць. Благаславіце людзі, добрыя суседзі, нашаму дзіцяці каравай расчыняць. Калі Бог благаслаўляе, то і мы благаслаўляем. Ну, тады хадзіце і з Богам. Вось так, даражэнькія. Гаспадынька, а дзе та моя лыжка А вось вялікая? нясу, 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 каравайнічка, нясу. Вось так. Вось гэтай лыжкай мы будзем мешаць рошчыну, і яе трэба мешаць у адзін бок па ходу сонца. Вось так, вось так. Каравайніцы пры рабоце, каравайніцы пры рабоце, пяюць пры добрай ахвоце. Тры-чатыры маладзіцы, тры-чатыры маладзіцы, сягнуць дзяжу і святліцы. На крыжу яе стаўляюць, на крыжу яе стаўляюць, бел каравай расчыняюць. Памажыце, людзі, суседзі, бел каравай расчыніце, ды ў печ усадзіце. Ты, Парас, конечно, не тое робіш. У які жа бок ты мяшаеш? Трэба ж па ходу сонца. Вось так, каб не шкодзіць маладым. Ай, Ну, Парас. памылілася я, памылілася. Памылілася. Як гэта ты памылілася? Ага. Відаць, не першы раз каравай пячэм. Ну, памылілася і ўсё тут. А я Бачце, я памылілася, ну Ага. ходзіцца. А яшчэ, даражэнькія, каб у нашых маладых да жыццё было багатым ды салодкім, трэба крыху сюды гарэлачкі А ўліць дзе у ж та каравай. гаспадар наша? А дзе ж гаспадар з гарэлачкай? Гаспадар, гарэлачкі нясі. А дзе ж той гаспадар, а ліха яго ведае? Як трэба, так яго век ніколі няма. Пайду шукаць дабражэньку. Як гэта мяне няма? Хіба ж я не ведаю, што сёння ў нас каравай пячэцца? Вось, Люба, трымай кілішачак гарэлкі. Ой, добра, ой. Зараз мы А не возьмем. шмат будзе? Да не бойся, крыху і табе пакіну. Ось так, от. О, а зараз зусім іншая справа. Ой, які каравай добры атрымаецца. Паспытай, Ольга. Ой, а такі салодкі, а цеста такое густое, сапраўды смачнае. Вельмі смачны. Ой, ну няхай. Вельмі смачны. Смачны, добры каравай. Сваток, сваток, А, да. ідзі бяжы дзяжу, ды стаў яе на печ, няхай падыходзіць. Добра, добра, мае дарагія. Ой, дзякуй Богу, жанчынкі, што мы справу зрабілі. Справу зрабілі, ды каравай расчынілі. Каравай расчынілі, ды гарэлачкі захацелі. Гарэлачкі, сакавітачкі, для нас працавітачкі. Зараз, зараз, любыя. Ой, давайце. На стол. Кветачкі. Мой гаспадару, гатуем на стол нашым каравайнічкам, гаспадынькам. Частуйцеся, калі ласачка, частуйцеся. Так. Дякую, дякую. Дякую, дякую вам. Наливай, гаспадару, наливай, частуйцеся салкам нашим. Ой, з нашага а салка ж домашняга якое, двара. да. А от яшчэ Ой, дайце, дайце, ды мне тры чаркі гарэлкі, ды першую да раді смеласці, а другую да раді вясёласці, а трэцюю, каб я заспявала, ды танчыць стала. Ай, то правда. Давай, бабка, давай, шевелися, шевелися. Ой, Миколка, а ну мы с тобой потанчим, а? А потанчим. А давай. Ой, хопіць ужо, а то звалюся. Не, жанкі, як танчыць, лепей праспяваем. А і то правда, давайте заспяваем. Давайте праспяваем. Ой, склонилась Сонька низенько, сядай, сядай, девонька, близенько. А то ж тебе косоньку рашеша, а то ж тебе серденько потеша. Ой, насыпай вишневый сад, пару тебе, девонька, на посад. Ой, насыпай вишневый сад, пару тебе, девонька, на посад. Расшишет мне косоньку, девоньки, а потешит сердценько миленький, а тебе, матуленька, прибяре, Боже, стає сонька на дворе. Ой, насыпается вишневый сад, пора тебе, девонька, на посад. Ой, насыпается вишневый сад, пора тебе, девонька, на посад. Ой, нешта ж мы загуляліся, а справа стаіць, трэба справу рабіць. Дзе наш там сват? Сват, нясі дзяжу, мусіць, ужо падышло трохі. Так, мои дороженькие. За справу пора браться, ходите, мои каравайнички, да будем вымешивать тесто, да поможите мне. Давайте муки. Ось так. Ой. Саступ Божа з неба, як нам цяпер трэба, дапамагаў расчыняцца, дапамажы і замясіце. Так, хадзіце, даражэнькія, і будзем мясіць і вымешваць вельмі добра трэба цеста. Яго спачатку трэба далонькамі, каб яно мякенька, мякенька было. Ось так. Далонькамі, далонькамі. Ой, добрае цеста. Добрае, мяккае. Крыху, можа, яшчэ мучкі добавим. Добавим крыху. Ось так. О. Ой, добрае. Ой. Да, вот и нечто уже. Ну, ой, иди, Параска, и ты крыху. Помни, помни, добренько помни. Ой, Параска, что ж гэта робіцца, а? І зноў ты не тое робіш, Ну, а? як гэта не тое раблю? Не тое робіш. Цеста пышней будзе. Як жа пышней, трэба жа яго далонькамі. Пора. Відаць, ты не жадаеш шчасця нашым маладым. Адыдзі адсюль. Ты хочаш, каб я Адыдзі. поласкаў не рукамі, а кулакамі? Глупства ты нейка кажаш. Якое глупства? Нельга, Параска, каб маладыя свой лёс перашкод пачыналі. Бяры-ка ты сваю хустку, да ідзі адгэтуль. Ну і пайду. Ой, жанкі, вярніся, Параска. Не будзем мы сварыцца і не будзем мы шкодзіць караваю. Я вось яго зараз перахрышчу яшчэ, ды падаб'ю вось так, далонькамі, добренька, добренька. Няхай нашым маладым усё будзе добра. Всё, з Богам. Сваток, А зараз, зараз. бяры дзяжу і стаў на печ, Зараз, зараз, няхай яно жанкі. падыходзіць. Ой, ой. А мы нешта ж засумавалі, мусіць, ці што? А не будем сумаваць. Каравайнічкі, пачынальнічкі, да не стойце на запечку, да выйдзеце на хатачку, да пачніце вяселейка! Чуки, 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 я не ела рыбы щуки, а говорила, никому я не скажу, что я с Зиркою хожу. Ой, топну ногой, да притопну другой, пусть и я не топочу, все равно плясать хочу. Я по берегу иду, берег осыпается, я беззубого люблю, беззубый не кусается. А гармонистик веселее, наши ножки не жалей, а наши ножки не болят, я не хочу танцевать. Давай, давай, опа! Ой, загулялися ми, загулялися. А справа ж стоїть, треба зробити, ага. Тесто, да, тесто ще не подійшло, мусить до караваю, а до упригоження, ну, самий раз буде. Нам, дороженькі, каб упригожить каравай, треба зробити 6 маленьких шишечок і одну великую. Давайте тесто нам. Ось так, дороженькие наши, 6 досточки. Где там господинка наши? Так, ось тесточки. Караваю, каравая, кто ж себе задумал, а кто ж себе задумал, а задумал меня хлопчик в чистом поле оручи, в чистом поле оручи, в чистом поле оручи, дай пшеничку сеючи, дай пшеничку сеючи. Заради Божа пшоночку, ды на молодую жоночку, ды на молодую жоночку. Ой, якія ж мы добрыя шишечки зрабілі. Паглядзіце, якая прыгажосць. Ага, мусіць тут і двайчаткі ёсць. І трайчаткі, Ага. і двайчаткі, і сапраўды вельмі прыгожыя. Вельмі прыгожыя. Это же еще мы для нашей Маринки так старались. Ага. Кого и такое житье было пригоже, а вот все гэтые шишечки. Ну, где там наш сваток? Каравай играет и века подымая. А где-то мои каравайнички? Ті то ноду отпилися, ті то про мяне забылися. Ой, вечер, вечер, а каравай еще не печен. Давай-ка, Ганночка, набярыся моцы поболее, ведь тесто на каравай за один раз бяры. Ой, да хіба ж я не ведаю, не перший ж раз пеку. Допоможи мне, Ольжечка, допоможи, каб я... Оп! От-то, ой, якое ж тесто пригожее, да молодое, да пухкое. Ой, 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 каравай. И сапраўды. Сапраўды, давайте шишечки сюды, давайте. Вот великую поставим посередине. Вот так, маленькие. Вот так, вот так. Ой, пригожи, давайте. Ой, який пригожий каравай у нас. Ганна, а мою плячонку куди? А то і твою плячонку давай. Ось так її покладем. Ось, по краю, каб каравай был пригожейший ще. Ось так, о. Ну, сваток не сила. Так, так, так. Калі ласка. Ды глядзі, сват, у печ стаў тесто, тихенько, тихенько, бо оно ни шуму, ни грухоту не любит. Караваю мой раю, я тебе у печь сажаю, ручками беленькими, перстяньками золотенькими, а наша печь рагоча караваю хоча, а при печах усміхаецца, караваю спадзяваецца. То правда. Ой, ой, ой. Давайте, Натя, прибирайся. Ох, жанчынкі ж мои дороженькие, такую ж добрую справу зробили. Покуль наш каравай готуется, давайте мы с вами... Давайте, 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 покаштуем. Дякую вам, господа. Ой, гаспадар ты наш гаспадару, наливай ты нам чару. Угощайтесь, дороженькие, угощайтесь. Да, давай. Частуйцеся, нашы даражэнькія, частуйцеся. Ты агурчык з нашага агароду. Ой, я Што, можна і пачакаць. Так, давайте, давайте за добрую справу. За добрую справу. І за вашы працавітыя ручкі. Дзякую. Ой, смачна гарэлка. Ой, грыбочкі ў гэтым годзе ўрадзілі, а на дзіва. А гарэлка смачная. Агурочкі якія. Ой. Ой, жанкі, у мяне ж сваячніца ў суседняй вёсцы жыве. Дык яна мне расказвала, як у яе суседкі дачку сваталі. Паслухайце мяне. Ага. Прыходзяць сваты і сватаюць дзяўчыну. А яна уперлась ни ў какую. Што не угаворвалі? Кажуць, паглядзі, які хлопец добры, ни ў какую. Ды ў чым жа справа, пытаюцца. Дык ведаеце, што она адказала? Ну, і што? Мне, кажа, варажбітка казала, што будзе ў мяне тры мужыкі. Першы лодыр, другі п'яніца. Дык я, кажа, адразу хачу за трэцяга выйсці. Чулі вы такую справу? Ось мудрая, так мудрая. Вось я зараз тоже одну гісторыю вам паведаю. Жыла одна дзяўчына, не маладая, не зусім прыгожая. І вось аднойчы сустрэла на вуліцы жабрака. Запрасіла яго да сябе ў хату і кажа: «Дзядулька, даражэнькі, ні сала, ні грошай, нічога не пашкадую. Памаліся за мяне, каб я сёлета замуж выйшла». А ён паслухаў ды і кажа: «Ахвяру взять магу, але за малітву не ручаюся». Ой, мудры стары чалавек, так. Ой, насмяшылі ж вы, жанкі, мяне насмяшылі. Ой, а што ж гэта мы сядзім ды лясы тушым, га? А то. Час жа ўжо і каравай мусіць. Давай, Ганначка, Доставай, ой, за я ж размовамі не час так хутка ідзе. Ой, час як хутка ідзе. Ой, паляй. Ой, даражэнькія мае, вы ж падзівіцеся, які прыгожы каравай атрымаўся. Каб такое жыццё і ў нашых маладых было, як гэты каравай. Ой, які прыгожы. Ой. Ой, па рэчцы па Дняпры, там плавалі два бабры. Рана раненька, ранюсенька, там плавалі два бабры. Ух! Яны плылі, выплывалі, між сабою размаўлялі. Рана раненька, ранюсенька, між сабою размаўлялі. Ух! Рана і зранку, з пазаранку, іспечаны каравай. Рана раненька, ранюсенька, іспечаны каравай. Ух! З чаго спечаны каравай, сямі бочак мучыцца, сямі рэчак вадзіца, сямі курак шчабятурак яеца. Ух! Ой, ну добра, мае даражэнькія. А зараз я гэты каравай пастаўлю пад бажніцу, няхай чакае заўтрашняга дня. Давай, Ганнушка. Давайте. Ось так. Ой. Што зрабілі? Ну, ўсё, даражэнькія, справу мы сваю зрабілі, час і дадому збірацца. Ой, не, мае даражэнькія, я яшчэ вас не падзякавала. Вялікі вам дзякуй, каравайнічкі, што прыйшлі да нас. Марынку маю будам замуж аддаваць. Прыходзьце заўтра на вяселле, я вас вельмі-вельмі запрашаю. Да, даражэнькія, прыходзьце, прыходзьце, мы заўтра вас чакаем. Вялікі дзякуй. Абавязкова прыйдзем. Абавязкова прыйдзем. Абавязкова.